Якіх выбітных вайскоўцаў з нашай гісторыі вы ведаеце? Ха, дзед Талаш, напрыклад. Каліноўскі. Усяслаў Чарадзей. Ну, Талаш быў селянінам, Каліноўскі хутчэй палітыкам, а Усяслаў агулам князем быў. Актуальная гісторыя Беларусі, на жаль, не можа пахваліцца вялікай колькасцю вядомых прафесійных вайскоўцаў. Ёсць у нас такі адзін. Очень вядомы і очень прафесійны ва ўсім. З аўтаматам бегае. Без ражка. Не ўзгадвайце. На самой справе у нашай гісторыі было шмат прафесійных вайскоўцаў, асабліва там 19-20 стагоддзі, але ўсе яны ваявалі ці то за ўсход, ці то за захад і не мелі магчымасці ваяваць за тутэйшую дзяржаўнасць. Зусім іншая справа з часамі ВКЛ. Там мы маем цэлы шэраг выбітных вайскоўцаў і адмыслоўцаў сваёй справы. Мы ўжо рабілі выпуск пра Канстанціна Астрожскага, але пра яго вы хутчэй за ўсё і так ведалі. А сёння давайте пагаворым пра менш вядомага, але несумненна не менш заслужанага гетмана Яна Караля Хаткевіча, які ў пачатку 17 стагоддзя быў галоўным абаронцам вялізарных межаў Рэчы Паспалітай. Дык нашай дзяржавы ці Рэчы Паспалітай? Нашай дзяржавы Рэчы Паспалітай. Ян Караль Хаткевіч нарадзіўся ў 1560 годзе у вельмі старадаўняй, ужо на той момант старадаўняй шляхецкай фаміліі Хаткевічаў. Першы вядомы нам прадстаўнік гэтага роду узгадваецца яшчэ ў 1434 годзе пад іменем Баярын Ходар. Не, гэта не той Ходар, які з Джорджа Марціна, гэта з нашай гульні тронаў. Ну і Ходар, хутчэй за ўсё, абазначала Фёдор. А ў 16 стагоддзі род Хаткевічаў агулам выбіўся ў шэраг магнацкіх. Бацька Яна Караля быў маршалкам ВКЛ, а дзед стольнікам. Ну і яшчэ яны былі графамі на Шклове, Быхаве і Мышы. Гледзячы па ўсіх гэтых статусах, можа скласціся ўяўленне, што малы Янка ў дзяцінстве качаўся як сыр у масле. Але гэта не так. 16 стагоддзе гэта суворы час для нашых продкаў. Даводзілася адбівацца адразу ад некалькіх моцных ворагаў. І часу на дзяцінства асабліва не было. Бацька Яна Караля, Ян Хаткевіч, быў вельмі сур'ёзным і адказным палітыкам і свайго сына хацеў бачыць такім жа. Таму, калі Янку споўнілася 8 год, бацька адправіў яго на вайну. Сын, ты на войну собрался? Покажи заплечник. Что там у тебя? Что ты там напаковал? Ага, бачу, псалтыр, малойца. Молиться трэба, Божа дапамога на войне спатрэбіцца. Так, мяч. Да что тебе мячик? Что ты гуляться будешь? Война это не гули. Придумал мне. А гэта во яшчэ что? Гэта зубочистка? Ты собрался с ёй воевать? Супокойся, возьми волей его булаву. Ай, так, что болей? Боже, дети, смех просто, да и годи. Что яны напакуюць? Музыку ты собрался слухать? На войне? Як тебе голову отрежут? Чым ты будешь слухать? Тады якраз і ішла Лівонская вайна. Войскі Івана Жахлівага ўвайшлі на тэрыторыю Беларусі і малога Янку адправілі на поўнач, крыху панюхаць пораху. Ясна, што не ваяваць асабіста, а пажыць у лагеры. Таму вайну будучы палкаводзец убачыў ужо ў самым малым узросце. Паспаў у намёце, папакутваў у паходах, паглядзеў на параненых і забітых. Вайна Янку хутчэй за ўсё напалохала, але і моцна зацікавіла. Паказаўшы сыну вайну, бацька вырашыў ўсё-ткі вярнуцца да стандартных практыкаў навучання. Таму пасля невялікай хатняй адукацыі Янку адправілі вучыцца спачатку ў Віленскую акадэмію, а пасля ў езуіцкую акадэмію ў Баварыі. Фармальна на філасофію права, але дужа цягнула хлопца да вайсковай навукі. Таму пасля сканчэння універсітэта Ян з'ездзіў яшчэ на востраў Мальту, каб паглядзець на вайсковыя практыкі тамтэйшага мальтыйскага ордэна. Ага, канешне. На Мальту ён паехаў вучыцца. Прам я і паверыў. Ён жа там пузо грэў на пляжы і ў карты рэзаўся. На той час на Мальце не было яшчэ ніякіх пляжаў і санаторыяў.
На гэтым востраве размяшчаўся мальтыйскі ордэн, апошні ў Еўропе рыцарскі ордэн, які змагаўся са страшнай навалай з усходу, з асманскай Турэччынай. І, адпаведна, выкарыстоўваў навейшыя прынцыпы фартыфікацыі, працы з артылерыяй і змаганні на моры. Дык чаго ездзіў? Мог проста кнігу Семяновіча пра артылерыю пачытаць або паглядзець праграму «Вусы з Карыны». Ну, кнігі тады яшчэ не было. Яе Семяновіч толькі праз 50 год напіша. А вось перадачу «Вусы з Карыны» сапраўды можаце паглядзець. Вось тут будзе спасылачка. Вярнуўся на радзіму хлопец ужо перакананым вайскоўцам. Ён прагнуў паспрабаваць свае сілы ў справе. І справа не прымусіла сябе чакаць. У 1595 годзе ва ўкраіне пачалося паўстанне Севярына Налівайкі. Налівайка, такое смачнае прозвішча, ням-ням. А за што паўставалі? Каб до краёў наливали. Ну, прозвішча можа і смешнае, а паўстанне было зусім не смешным. Вялікае крывавае паўстанне казакоў, па сутнасці першае вялікае паўстанне новай сілы на поўдні Рэчы Паспалітай. Хаткевіч на чале роты гусар паказаў сябе смелым і кемлівым камандзірам. Па выніку, у 1600 годзе за свае заслугі ён атрымаў булаву польнага гетмана ВКЛ, другога чалавека у войску Вялікае княства Літоўскага. І актуальная геапалітыка вырашыла адразу ж праверыць маладога гетмана ў справе. У тым жа 1600 годзе распачалася Вялікая вайна Рэчы Паспалітай са Швецыяй. Вайна, якая зробіць з Караля Хаткевіча легенду. Спачатку польны гетман удзельнічаў у той вайне як памочнік вялікага гетмана Радзівіла Перуна. Але Хаткевіч паказаў сябе настолькі добра ў шматлікіх бітвах, праявіў столькі смеласці і адвагі, што ўжо ў 1602 годзе кароль Жыгімонт Ваза зрабіў яго асноўным камандуючым усіх войскаў Рэчы Паспалітай у інфлянтах, у асноўным месцы бітвы са шведамі. І там усякага было, і ўзяцце гарадоў, і бітвы, і асады, але самая важная і запамінальная падзея адбылася ў верасні 1605 года. У тым годзе новы шведскі кароль Карл IX сабраў вялікае войска ў 11 000 жаўнераў і накіраваў яго ў інфлянты, каб выбіць нарэшце адтуль надакучлівыя войскі ВКЛ. У Хаткевіча пад рукой заставалася толькі 3500 жаўнераў, але ён вырашыў прыняць бой. 27 верасня 1605 года два войскі сустрэліся каля гарадка Кіркгольм пад Рыгай. У Карла IX была вайсковая перавага ў 3 разы, і ён, відавочна, не сумняваўся ў перамозе. Ох, чулі мы ўжо пра перавагу ў 3 разы. Хлусня аказалася. Давай, рэж праўду матку. Тут таксама пароўну было. А вось і не. У адрозненне ад бітвы пад Воршай, тут якраз усё дакладна і пацверджана. У Карла IX было 11 000, а ў Хаткевіча 3,5. Але 3500 кавалерый знакамітых крылатых гусараў. О, пра гэтых мы чулі. Не дарма тут адзін. Нейкі клёк у галаве і застаецца? Малайцы. Хаткевіч прымяніў стары як свет прыём. У разгар бітвы ён загадаў сваім войскам адступіць. Шведы пагналіся за літвінамі, расцягнуліся, і ў гэты момант гусары развярнуліся і шчыльнай лавінай раскідалі шведскую пехоту ў розныя бакі. А артылерыя дадала перцу. Гэта была тая самая вядомая атака крылатых гусар, супрацьпаставіць якой ніхто не мог нічога ва ўсёй Еўропе. Карл IX ледзьве змог збегчы з поля бітвы. Перамога Хаткевіча нарабіла вялікага розгаласу ў Еўропе. Гетмана віншавалі нямецкі імператар Рудольф II, ангельскі кароль Якуб I, персідскі шах Абас Вялікі і турэцкі султан Ахмед I. Ведаў бы ён, каго віншуе. І нават папа рымскі даслаў вітальны ліст гарліваму літвіну. Ну, хаця папа рымскі нічога дзіўнага. Карл IX быў шчырым пратэстантам, і ягоная параза магла толькі парадаваць папу. Ой, дзякуй, вялікі мае даражэнькія. Мне вельмі прыемна, але гэта ж не толькі мая заслуга, шчыра кажучы, таму што і пан Бог кіраваў маёй рукой, якая атрымала меч. І ведаеце, і хлопцы нашыя вельмі добра сябе праявілі, і коні нашыя хутка бегалі. Ох, дзякуй, вялікі, прам я
вельмі разгубіўся, шчыра кажучы, што з тымі шведамі ваяваць? Гэта ж варвары і баязліўцы, дзікія людзі. Увогуле махнуў адной рукой, яны ўсе разбегліся. Толькі вы каралю нашаму не кажыце, бо ён сам са Швецыі. Столькі лістоў даслалі ўсе з віншаваннямі. Не, ну, прям няёмка ад англійскага караля, ад прускага, але вось самае галоўнае ад папы рымскага нататнік. Падзякуйце яму і скажыце, што я да яго завітаю. У 1609 годзе Хаткевіч вярнуўся ў Інфлянты з мэтай выбіць нарэшце адтуль усіх шведаў і закрыць гэту надакучлівую справу. І нават меў вялікія поспехі, як раптам яго назад да сябе выклікаў кароль, бо ў Рэчы Паспалітай з'явілася іншая вялікая вайсковая мэта. Вашая высокасць, Жыгімонт Йоханавіч, ну я не хачу гэтую Маскву. Я ж, паглядзіце, з інфлянтаў шведа ўжо ўсіх выбіў. І квіткі ўжо купіў на Мальту, а па дарозе хацеў да папы рымскага завітаць. Ну, што ў той Маскве? Там жа толькі балоты, камары, жабы, ну, яшчэ пясец, пушны звер і вожыкі шалёныя. Яно вам трэба? Ай, даруйце ўжо тую Маскву. Дзяржава, аказваецца, вырашыла пагуляць у гібрыдную вайну з маскоўскім княствам. Ну, чулі, напэўна, пра паходы Ілжэ-Дзмітрыя. У 1604 годзе у Рэчы Паспалітай аб'явіўся чалавек, які сказаў, што ён маскоўскі царэвіч Дзмітрый, які лічыўся забітым яшчэ ў дзяцінстве. Ну і сердабольная шляхта сабрала войска, каб дапамагчы царэвічу заняць ягоны законны трон. Але першы раз нешта нічога не выйшла. А так можна было? А калі я заўтра назавуся коленькам, то ў мяне ёсць перспектывы. Ну, не ведаю, але маеш нагоду паспрабаваць. Пазней кароль вырашыў пасадзіць свайго сына Уладзіслава на маскоўскі трон і накіраваў Хаткевіча ў чарговы паход на Маскву. У 1618 годзе Хаткевіч разам з казацкім гетманам Сагайдачным спрабавалі ўзяць сталіцу Масковіі. Узяць не атрымалася, але вымусілі маскавітаў на прызнанне каралевіча Уладзіслава маскоўскім царом. Дык гэта што выходзіць? Наш кароль быў царом у Маскве? Ну так, быў. Падчас усіх гэтых закалотаў смутнага часу маскоўскае баярства, дарэчы, на чале з бацькам будучага цара Раманова, Фёдорам, пагадзіліся на такі варыянт і прызналі Уладзіслава сваім царом. Ну, але гэта было намінальна і досыць нядоўга. А што не так пайшло? Ну, спрацавалі розныя фактары. Уладзіслаў не хацеў перайсці ў праваслаўе, паехаць у саму Маскву. Ну і палякі і літвіны ў Маскве вялі сябе недастаткова інклюзіўна. Ну и все вроде в этом Владиславе было хорошо. И умен, и подтянут, и в заморских языках осведомлен. Но чего-то не хватало. Как тут сказать, именно вот инклюзивности и транспарентности. Особенно транспарентности, да. Вось жа паваяваў Хаткевіч са шведамі, паваяваў з маскавітамі, заставаўся апошні грозны вораг Рэчы Паспалітай, і ён не прымусіў сябе доўга чакаць. У 1620 годзе на Рэч Паспалітую напала магутная Асманская імперыя. Малады турэцкі султан Асман II хацеў паказаць сваю вайсковую удаль і правучыць Рэч Паспалітую за тое, што апошняе імкнулася падпарадкаваць сабе малдаўскае княства. Ну, а далей, калі добра пойдзе, так хутчэй за ўсё думаў Асман II, то можна прагуляцца і па Еўропе, дзе якраз тады распачыналася 30гадовая вайна, і па ўсім кантыненце палыхалі вялізныя бітвы. Добрая нагода для таго, каб уцапіць у няверных вялікі кавалак тэрыторый. Сойм Рэчы Паспалітай прыняў рашэнне аб зборы падаткаў на новае войска, а камандуючым гэтага войска запрасілі быць Яна Караля Хаткевіча. Хаткевіч быў ужо не малады. Палякі бурчалі, што не павінен літвін камандаваць аб'яднаным войскам. Але страх разгрому і аўтарытэт гетмана зрабілі сваю справу. Стары Хаткевіч зноўку мусіў сесці на коня. Такога ж старога? Не, такога ж аўтарытэтнага. Ай, зноўку квіткі на Мальту прападаюць.
У канцы жніўня 1621 года войскі Рэчы Паспалітай падышлі да Днястра і сталі каля крэпасці Хацін. Туды ж падышло і войска казакоў пад кіраўніцтвам Пятра Сагайдачнага. Два старыя гетманы зноўку аб'ядналіся для абароны Рэчы Паспалітай. Разам у іх атрымалася каля 50 000 чалавек. У хуткім часе падышлі і асманскія войскі. Пад кіраўніцтвам Асмана II было па розных падліках каля 150 000 чалавек. Войска гетмана зноўку аказалася ў меншасці. А ты ж раней казаў, што нават пару тысяч было цяжка сабраць. А тут 150 000 нарисовалось. Не, ну глядзіце, это ж ужо праз 100 гадоў пасля бітвы пад Оршай, таму сістэма збору людзей была крыху іншая. І пасля гэта все-таки Турэччына, гэта дэспатычны ўсход, які дазваляў сабе збіраць больш людзей. Таму лічбы прыблізна такія і былі. У такой сітуацыі Хаткевіч прыняў нестандартнае і крыху несармацкае рашэнне акапацца ў лагеры, адмовіцца ад рашаючай бітвы і проста вымотваць суперніка. Пачалося супрацьстаянне, якое цягнулася амаль што месяц. Туркі нападалі, Хаткевіч і Сагайдачны адбіваліся. Стары гетман у гэты час моцна захварэў. Даліся ўзнакі старыя балячкі і бясконцыя бітвы. Было яму ўжо амаль што пад 60 год. Але нягледзячы на гэта, у адзін з крытычных момантаў, калі туркі прабілі абарону лагера, Хаткевіч асабіста ўзначаліў контратаку гусар. І гэта была ягоная апошняя атака. 24 верасня стары гетман памёр, проста пасярод вялікай бітвы. Сімвалічная смерць выбітнага палкаводца. Пасля смерці гетмана туркі яшчэ тыдзень спрабавалі ўзяць лагер Рэчы Паспалітай, але ў іх нічога не атрымалася. Літвіны, палякі і казакі трымаліся моцна. Па выніку Асманская імперыя вымушаная была сысці з поля бітвы. Для Еўропы гэта стала выратаваннем, для Рэчы Паспалітай вялікай перамогай, а для Асмана II страшнай паразай. Праз год яго забілі свае ж прыслужнікі. Чаму яго забілі? Ну, калі кіраўнік вялікай дзяржавы распачынае вялікую вайну і прайграе, то вельмі часта здараецца такое, што яго ліквідуюць свае ж. Ян Караль Хаткевіч увайшоў у нашу гісторыю як адзін з самых выбітных палкаводцаў. Ён перамагаў у шматлікіх бітвах і зрабіў вельмі шмат для пашырэння міфа непераможнасці крылатых гусар. Ягоны аўтарытэт быў настолькі вялікі, што некалькі разоў кароль прызначаў гетмана Хаткевіча кіраўніком арміі ўсёй Рэчы Паспалітай. І такога больш ніколі не было, каб палякі дазвалялі Літвіну кіраваць іх войскам. Гісторыя гетмана – гэта вялікая гісторыя славы і вайсковых перамог. Ягоны прыклад – гэта тое, чаго нам так зараз не хапае.